Ператварылі радаўніцу ў жалобніцу. У гады майго дзяцінства на радаўніцу нашы вясковыя могілкі ажывалі і напаўняліся весялосцю. На кожнай магіле бяседа. Сустракаліся людзі, якія даўно не бачыліся, і радасна гутарылі, распавядалі адно аднаму пра сваё жыццё, елі і пілі. Пасядзеўшы каля месца спачыну сваіх родных, маглі наведаць іншыя магільныя застоллі. Нібыта самі нябожчыкі, былыя суседзі, сябры, калегі атрымлівалі такім чынам магчымасць ізноў сустрэцца у асобах сваіх дзяцей і ўнукаў. На мой погляд, найменне свята звязана з паняццем роду, а суаднясенне радаўніцы з радасцю спароджана нейкімі рамантычна-паэтычна-фантазёрскімі парываннямі. Але гэты рамантычны кампанент радаўнічнага настрою мае права на існаванне, і ў маім дзяцінстве радаўніца была сапраўды ад слова радасць. А цяпер гэтым некалі ўзнёслым жыццесцвярджальным днём на могілках паныла і ціха, маркотна, усе з поснымі і строгімі тварамі, у лепшым выпадку з лёгкай сентыментальнай усмешкаю. Вітаюцца кіўком ці ўвогуле ніяк, на магілу кладуць цукерку і букецік. Намаганнямі прапагандыстаў імпартаванай да нас рэлігіі, маладзейшай за спрадвечна наша язычніцтва, радаўніца ператварылася ў жалобніцу, другія хаўтуры па тым, пакім яны ўжо спраўлены. Чым ім замінала наша радасць? Чаму нас прымусілі замест святкавання жыцця сумаваць з нагоды смерці? Чаму шчасце сустрэчы з продкамі нам замянілі на горыч развітання з імі? У 1895 годзе ў гродзенскай губернскай тыпаграфіі надрукаваны этнаграфічны нарыс Адама Богдановича «Перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў». Кніга на рускай мове, тут і далей мой пераклад на беларускую. Электронная копія выдання свабодна даступная ў інтэрнэце. Вось цытата з яго. Радаўніца або нябожчыцкі вялікдзень, аўторак на фамовым тыдні, адрозніваецца ад іншых дзядоў тым, што ў гэты дзень хаўтурная бяседа ладзіцца абавязкова на магілках. У гэты дзень гаспадыні абавязкова пякуць грыбкі, гэта значыць тоўстыя бліны з пшанічнай мукі на масле і яйках, запасаюцца гарэлкай, да гэтага дадаюцца булкі, яйкі, сыр, масла і іншыя рэшткі велікодных страў. Усё гэта завязанае ў абрус нясуць на могілкі. Там накрываюць абрусом магілу, якая да гэтага дня прыводзіцца ў парадак, і расстаўляюць на ёй прынесенае. Што не з'ядуць, пакідаюць на магіле. На яе таксама льюць гарэлку, калі нябожчык любіў выпіць, сыплюць тытунь, калі ён быў курэц ці нюхальшчык. Гэта цытата са старонак 56-57. Як бачыце, абрад прыдумалі не мы. Але нам сёння дадзена вырашаць, берагчы самабытныя традыцыі продкаў ці адракацца ад іх. У гэтым абрадзе няма нічога недарэчнага, неэтычнага, небяспечнага, абуральнага. Нашчадкі прыйшлі на месца пахавання продкаў, каб прыгадаць іх, падзякаваць ім за падоранае жыццё і парадавацца гэтаму жыццю. Калі існаванне чалавека працягваецца ў нейкай форме пасля смерці, то продкі, убачыўшы на сваіх магілах вясёлую бяседу нашчадкаў, парадуюцца і будуць удзячныя за такі візіт. Дзеці, унукі, праўнукі праведалі іх і паказалі ім, што самі жывуць, не бядуюць. Вышэй прыведзеныя развагі я апублікаваў на адным інтэрнэт-рэсурсе як каментарый да чужой публікацыі пра радаўніцу. Нейкая жанчына ў сувязі з гэтым каментарыем адзначыла, што удовам на могілках няма радасці ніколі, у любы дзень толькі жалоба. Мабыць, яна мела на ўвазе той выпадак, калі муж памёр заўчасна. І тут я з ёю згодзен. Аднак няшчасце можа здарыцца з любым чалавекам, і гэта будзе яго асабістая трагедыя, якою нельга абцяжарваць астатніх. Хто-небудзь можа, да прыкладу, зламаць 31 снежня нагу і сустрэць Новы год на бальнічным ложку. І хіба ўся краіна з гэтай нагоды павінна адмовіцца ад карагодаў вакол ёлкі? Мастак, які страціў зрок, не можа болей маляваць, а танцор, які застаўся без ног, танцаваць. Аднак іншыя мастакі і танцоры працягваюць займацца сваім мастацтвам. А тыя, каго лёс пазбавіў такой магчымасці, не патрабуюць, каб увесь свет перастаў захапляцца жывапісам і харэаграфіяй.